Праваабаронцам вядомыя імёны 17 палітвязняў, якіх рэжым выпусціў на волю 3 ліпеня. Паводле інфармацыі вясны са зняволення выйшлі 4 жанчыны і 13 мужчынаў. Сярод іх у тым ліку і асуджаны на 10 гадоў Рыгор Кастусёў. Дзеля бяспекі імёны астатніх вызваленых пакуль не публікуюць. Праваабаронцы таксама падкрэсліваюць, частка людзей выйшла на волю па амністыі, а частка па памілванні. Паводле інфармацыі сузаснавальніка фонду «Байсол» Андрэя Стрыжака, тэрмін узняволення ў 5 выпушчаных палітвязняў заканчваўся на працягу месяца, у 3 на працягу года. Аднаму трэба было сядзець яшчэ 6 гадоў, а 5 чалавек змаглі выйсці на волю раней, за 1,5–2 гады да сканчэння тэрміну. Таксама Стрыжаку вядома, абсалютная большасць вызваленых не з'яўляюцца пажылымі людзьмі з цяжкімі захворваннямі. А значыць, інфармацыя аб тым, што на волю выпускаюць толькі самых хворых і старых, не адпавядае рэчаіснасці і з'яўляецца толькі часткай дзяржпрапаганды.